Ардэнаносны асартымент крышталяў уключае 13 найменняў. Гэта ордэны айчына 3 ступеняў, за службу радзіме 2 ступеняў, за адвагу, за асабістую мужнасць, ордэн воінскай славы, Францыска Скарыны, дружбы народаў, знак пашаны, медаль Герой Рэспублікі Беларусь. Апошні вырабляецца на 100% з золата 585-й пробы, астатнія з срэбра з нанясеннем пазалоты і спецыяльных эмаляў. Знаете, всемирно известную фирму, это Карл Фаберже. Они тоже накладывали такие эмали. Мы восстановили эту технологию у себя в Беларуси, хотя ранее не имели. И сейчас используем. Першапачатковыя тэхналагічныя аперацыі па вырабу ордэнаў з каштоўных металаў падрыхтоўчыя: вырубка, чаканка, штампоўка. Яны ажыццяўляюцца на італьянскім абсталяванні. Моц гэтага гідраўлічнага прэса да 300 тонн. Пры дапамозе спецыяльнай аснасткі, якая з'яўляецца ўласнасцю адміністрацыі прэзідэнта, тут штампуюць дэталі будучых узнагарод. Ордэн, дарэчы, не маналітны выраб, ён збіраецца з некалькіх кампанентаў, звычайна ад 4 да 6. Пасля штампоўкі за справу бяруцца ювеліры. Практически все технологии, которые имеются на ювелирном производстве, данные ордена, они вобрали в себя. И изготовление их требует от ювелиров, значит, большого мастерства. Казалось бы, что тут ничего такого сложного нету, красивого. Но здесь очень повышенный контроль над качеством продукции, чтобы каждая деталь была идеально выполирована, отштампована, там, обработана, чтобы они сопрягались друг с другом. Такую работу давяраюць толькі самым вопытным ювелірам. На крышталі іх усяго два. Два гамельчаніна робяць тое, што на самым высокім узроўні прысуджаецца самым дастойным беларусам. Зусім нядаўна, у снежні, па дзяржзаказу ў Гомелі вырабілі новую партыю ордэнаў айчына і знак пашаны, а таксама медалёў Герой Рэспублікі Беларусь. Папярэдні падобны заказ быў ажно ў 2008 годзе. І калі будзе наступны, пакуль невядома. Такім чынам, вытворчасць не толькі эксклюзіўная, але і натуральна рэдкая. Сергей Нігеревич, Ігор Марышченко, телерадіокампанія «Гомель».